А сёння мы нарэшце ў Гдыні. Першы апошні раз я тут быў у 1992 годзе, калі Мроя грала такі нейкі дзяжурны канцэрт палітычна-музычны. Нейкі былі слуханні, нейкія прэні, нейкія дыскусіі, ну і ва ўсім гэтым было вырашана, каб мы згралі канцэрт. Ну, мы згралі і паехалі, але я тады з горадам не знаёміўся. Не знаёміўся таксама з гэтым портам. А сёння мы вам прапануем грунтоўнае, сур'ёзнае, але і павярхнёвае дылетанцкае знаёмства з Гдыняй. Калі ласка. Гэтая ворыч, гэта металка глыбінных бомбаў. Бачыце, страшная штука. Каб мятаць гэтыя бомбы, трэба, каб было натуральна. Што мятаць? Вось яно, гэтая чорная, і ёсць глыбінная бомба, якая мятаецца вось гэтая мётача. О, тарпедны адсек. Напісана 3 рурова выжутніцы. Значыцца, 3 трубы, 3 адтуліны, па якіх хутчэй за ўсё слізгаюць гэтыя тарпеды і уражваюць цэлі марскія і наземныя. Вось такія страшныя тарпеды. Ну, а тут усяго ўжо хапае, бачыце. Міны, бомбы. Всё, што трэба для шчасця мараку. Вайсковаму мараку. Матросу, мічману, капітану, боцману. Гэта гармата. Ну, бачыце, гармата такая. Артылерыя марская. Глядзіце, гэта, як я ўжо казаў, гармата, і яна служыць для нішчэння цэлюў не толькі на вадзе, а якія яшчэ ў паветры і на берагах. То бок можна нават гасіць варожыя самалёты. Гэта такая электрычная прылада. Так з глыбінаў гэта караблю на паверхню сюды на палубу даставляюць снарады артылерыйскія, якія потым вось ідуць у тую гармату і нішчаць цэлі. Бачыце, сюды раз прыходзіць і 18 снарадаў штохвілінна даставляецца тут. Тут зараджаецца і вядуць прыцэльны агонь. Уже зайшлі у сам карабель, не толькі на палубу, а і ўнутр. І ідзем туды, у святая святых. Асцярожна. Пабудаваўся карабель у Брытаніі, у Вельскім порце, на так званым карабельным заводзе, сточня Samuel White and Company. Будавала гэта ўсё досыць доўга. У 35-м годзе мінулага стагоддзя пачалася будова. Ну, бачыце, а ў 36-м годзе ўжо яна выпраўлена на ваду у сваё першае марское падарожжа і прысутнічала на адкрыцці жонка амбасадара Польшчы у Лондоне Цэцылія Раджынская. Ну, тут няма што распавядаць, таму што ўсё і так відаць. Зараз аператар здыме вам розныя узнагароды, мадэль гэтага вайсковага карабля. І бачыце, у траўні 40-го году яны ўдзельнічалі ў аперацыі «Дынамо». Гэта эвакуацыя войскаў, якія стаялі пад Дзюнкеркам і былі там адрэзаныя. Вы ж выдатна ведаеце гісторыю Другой сусветнай, таму я проста нагадваю вам. Вось, і гэты карабель патруляваў Ла-Манш і суправаджаў караблі, якія транспартавалі жаўнераў, якія там былі вось адрэзаны, іх вывозілі, эвакуявалі. Вось акурат недавно паглядзелі мы такі серыял гістарычны Тома Хэнкса, Другая сусветная вайна называецца, і там пра гэты Дзюнкерк падрабязна распавядалі. Глядзіце, у іх была карабельная, такі карабельны талісман, напэўна. Малпа.
Малпачка звалася Бетці. І вось яна, паводле сведчанняў некаторых ветэранаў, яна прадчувала набліжэнне варожай авіяцыі, рабілася неспакойная, металася з боку ў бок, і таму гэта давала магчымасць ужо падрыхтавацца да налёту гэтай авіяцыі. Пішуць таксама пра тое, што яна не пазбягала знаёмства з моцнымі напоямі. Ну, якія напоі на караблях, я не ведаю, хіба што ром, віскі і джин, бо гэта ангельскай вытворчасці карабель. Яшчэ я прачытаў, што в гэтым порце Гоус ён называецца, і там было вось такое, быў завод, які будаваў вайсковыя караблі розныя, і ён стаў мэтай для налётаў нямецкай фашыстоўскай авіяцыі, і трэба было пастаянна бараніць, і вось гэтая бліскавіца стаяла там у порце і адбівала налёты фашыстоўскай авіяцыі, і я вам паказваў, з якой зброі, з якіх гарматаў гэта рабілася. Потым мусілі перадаць яго новым камуністычным уладам Рэспублікі Польскай. Ну і зведалі, безумоўна, рэпрэсіі афіцэрскі склад. Карабель пачаў несці баявое дзяжурства ўжо ў складзе узброеных сілаў Польскай Народнай Рэспублікі. А цяпер гэты стары, заслужаны ва ўсіх сэнсах карабель ператварыўся ў музей, у тым ліку музей зброі. Тут ёсць і фотаздымкі, і прыклады зброі, якой карысталіся маракі. Радыёрубка, і тут радыст перадае інфармацыю розную патрэбную для цэнтралей, для стаўкі. Чуеце меня? Жыве Беларусь. Жыве вечна. А вось шлюпка. Каб што здарылася з караблём, на гэтым выратаваліся. Шкада, што нельга перадаць пахі праз аб'ектыў айфона, таму што тут вельмі складаны букет тут на палубе. Даносяцца пахі свежай кавы, даносяцца пахі нітрофарбы, таму што нешта падфарбоўвалі тут на караблі, а з гораду даносяцца пахі рыбнай кухні, і ўсё гэта мяшаецца ў адзін непаўторны букет. Каб вы не забыліся на тое, як зроблены гэты карабель, мы яшчэ раз вам пакажам мадэль, якая непасрэдна побач з караблём знаходзіцца ў такім зялёным куточку сажным. А наше гудыньскае падарожжа працягваецца. Вы бачыце, я не ведаю дакладна, што гэта, але хутчэй за ўсё гэта кватэры элітныя, з якіх відаць порт, гэтыя караблі, гэтых натоўпы турыстаў вечныя, гэтыя. Класна. Набліжаецца да гдыньскага порту чорная пярліна, якая звычайна стаіць у Гданьску, на пачэсным месцы, на канале. Але яна робіць такія рэйды, як мы бачым, заходзіць у Сопат, вось сюды прыйшла. Напэўна, не будзе прычальваць, так пойдзе назад у свой Гданьск.
Ну, вось мы, як заўсёды, як усе блогеры, мы зайшлі паесці крыху у такую забегаловку вулічную, потому что мы подумали, что в ресторацию ісці не то, каб дорого, а вот в этих вулічных, звычайна, самая сапраўдная мясцовая кухня. И мы взяли сапраўдную мясцовую кухню. Дорж с фрытками и пляцки земнячанные, что в перакладе означает трэска с бульбой фры и драники. И вось принесли тое, за что я вас папярэджваю. Это рыба с бульбой, а это чистая бульба. Ну, можа, крыху есть цибули. Муки просили не додавать. Мы у них. Они сказали, не додают николи. И принесли еще это сметана, а это цукор. Вот тут драники принято со сметаной такой солодкой есть. Але мы цукор додавать не будем. Тут яшчэ ёсць сярод іншых цікавостак сапраўдны ці-копія, батыскаф, які можна зайсці як у музей і паглядзець, як акванаўты даследавалі глыбіні мора. Як яны займаліся сваёй цяжкай мужчынскай і жаночай, напэўна, таксама працай. Бачыце, які вельмі тоўстыя сцены. Тут наогул цэлы комплекс вакол. Вось помнік. Вось яшчэ помнік, напэўна, мараходству польскаму. А там яшчэ ёсць мясцовы акварыум. В інтэрнэце водгукі супярэчлівыя. Чалавек напісаў, што вельмі тесныя там для рыбак. Як сказать, клетки, хотел сказать, на клетке это ж у зоопарку, а ну это аквариумчики для рыбок там чистоватые, тому мы решили не ходить, как не переживать за рыбок сильно. Мы такие уражливые, переживали весь день и приснили бы этих рыбок несчастных, которые просят выпустите меня, выпустите, как Немо, помните, был такой фильм. Ну и вот мы замовили, я просто взял потримать, я сам не ем это, натуральную для усіх польских адпачынкавых месяцев. Гофр с нутеллой. Ой, нутелла вырежите, калі ласка, потом на монтаже, потому что это реклама, а это не может быть. Гофр з чимсьці подобным до чоколяда. Вось мы у центрі Гдыні. Шмат усяго тут ёсць кавярні, рэстарацыі, крамы, жабкі. Всяго хапае. Горад для жыцця. Мы дошли до мэты нашего визиту. Гдынский головный рынок. Глядите только на его. Ну, тут уже скончается рабочий день. Звычайно, а зараз 4. С 6 годины 16, звычайно, а 16 уже все згортваецца. Принамсі, у нас на Комаровичстве так было. А тут поглядим, зайдем туды. Ну, вось такі рынок у старым разуменні гэтага слова. Мясо, гарнитуры, гальштуки, рэбры. Все разом. Все есть. Все можно купить. Можно, конечно, прикупить себе для бизнес-строю. Ходить на урочистости. 25 сакавіка, например, приходить. Разом показывать элегантский стиль варшавский, столичный. А купить тут в Гдыні на рынку. Ось і скончився наш візит на головний ринок города Гдыня. Як я і казав, скончився не зовсім удало, тому що 4 години і все вже зачиняється. Працювати треба у Гданську, відпочивати у Сопоті, а жити у Гдині. І правда, вельми такий привабний, придатний до життя
город. Такой